Першая кніга цароў, раздзел 27. І сказаў Давід у сэрцы сваім: аднойчы, у нейкі дзень траплю я ў рукі Саўла, ці не лепш мне ўцячы і ўратавацца ў зямлі філістынцаў, каб адчаяўся Саул і перастаў ва ўсіх межах Ізраіля цікаваць на мяне. Так я ўхілюся ад рук яго. І сабраўся Давід і пайшоў сам і 600 чалавек разам з ім да Ахіса, сына Маоха, цара Гета. І абжыўся Давід з Ахісам у Геце, сам і ваяры яго, кожны са сваёй сям'ёй. Давід з 2 жонкамі сваімі, Ахінаам з Ізрагеля і з Абігайль, якая была жонкай Набала з Кармеля. І паведамілі Саулу, што Давід уцёк у Гет, і ён перастаў шукаць яго. А Давід сказаў Ахісу: калі знайшоў я ласку ў вачах тваіх, дай мне месца ў адным з гарадоў зямлі гэтай, каб я мог абжыцца там. Бо навошта паслугач твой мае жыць з табою ў горадзе цара? Такім чынам даў яму Ахіс у той дзень Сікелах. Таму Сікелах стаўся горадам цароў юдэйскіх аж да гэтага дня. А тэрмін, які пражыў Давід у зямлі філістынцаў, быў год і 4 месяцы. І выходзіў Давід з людзьмі сваімі і меў здабычу з гесурцаў і з гергесеяў і з Амаліка. Бо гэтыя народы жылі на зямлі Телем пры дарозе на Сур і аж да зямлі Егіпта. І пустошыў Давід усю зямлю і не пакідаў жывымі ані мужчыны, ані жанчыны. І забіраў авечак, і валоў, і аслоў, і вярблюдаў, і адзенне, і вяртаўся і прыходзіў да Ахіса. Пытаўся ж у яго Ахіс: на каго нападалі вы сёння? І Давід адказваў: на Нагеб Юды, і на Нагеб Ерамеэля, і на Нагеб Кінейскі. Ані мужчыны, ані жанчыны не шкадаваў Давід і не прыводзіў іх у Гет, кажучы, каб часам не сказалі на нас: гэта зрабіў Давід. І гэта было галоўнае правіла яго ва ўсе дні, калі ён жыў у краіне філістынцаў. Такім чынам давяраў Ахіс Давіду, кажучы: стаўся ён ненавісным народу свайму Ізраэлю, таму будзе ён мне паслугачом вечным.